Мар'яне 25 год. Гэта яе першая цяжарнасць. Зараз яна працуе, але праз 5 месяцаў народзіць дзіцяці і выйдзе ў дэкрэт. Але, калі б яна нарадзіла год таму, атрымлівала б у першы год 100% свайго заробку, а ў другі 85%. А зараз сітуацыя змянілася. Яна будзе атрымліваць 70 і 40% за першы і другі гады суадносна з-за новых закона. На второй год декрета я думаю, что я буду где-то еще подрабатывать, потому что 40% зарплаты это все равно маловато для того, чтобы растить ребенка. И плюс я думаю, что я буду хотеть уже заниматься какой-то деятельностью. З-за таго, што выплаты за другі год дэкрэтнага отпуску скараціліся амаль у 2 разы, жанчыны вымушаны ісці працаваць і аддаваць сваіх дзяцей у садкі. Гэта выклікае павелічэнне чэргаў і патрабуе дадатковыя сродкі. Гэта адзін з нешматлікіх дзіцячых садкоў, даступных для выбару жанчын, якія збіраюцца вярнуцца да працы. Эканамічны крызіс і эміграцыя літувійцаў прывялі да скарачэння садкоў. У гэтым раёне 4 з 5 былі закрыты. Але зараз у Вільню з'язджаюцца людзі, і, адпаведна, расце колькасць запытаў для выхавання. Наша очередь в садике уже на следующий год вдвое больше, чем мы можем принять детей. А это еще куда весна. Весной они все хлынут с просьбами принять в садик. Нягледзячы на тое, што ўмовы для жанчын у дэкрэце пагоршыліся, у свеце яны застаюцца лепшымі. Але гэта перакрываецца тым, што існуе шмат іншых праблемаў. Адна з іх – праблема з садкамі.